Яшчэ год-два таму мы нават не маглі сабе ўявіць, што ў такім складзе ў нас будзе канферэнцыя новай Беларусі. Нам вельмі важна, каб кожны працаваў у сваім накірунку, але да адной мэты. Без дэмакратычнай Беларусі будзе заўжды бяспекавыя пагрозы і для нашых краін-суседзяў. Пачынаючы з верасня, як пабачыла свой графік, не ведаю, ці буду я вугле бачыць сваіх дзяцей. Я кажу беларусам, што я інструмент у вашых руках. Я больш не належу сабе, я належу вам, і давайте гэтым інструментам прызнання карыстацца. На сённяшняй канферэнцыі «Новая Беларусь» асноўная панель аб'яднала, здаецца, амаль усіх лідараў беларускай апазіцыі. Упершыню прымаюць удзел Павел Северынец, Віктор Бабарыка. Скажыце, калі ласка, ці былі у вас нейкія супярэчнасці паміж сабой, і ці будзеце вы імкнуцца выпрацаваць нейкую адзіную пазіцыю з удзельнікамі канферэнцыі, магчыма, з тымі прадстаўнікамі беларускай апазіцыі, якія сёння тут не прысутнічаюць? Перш за ўсё, я хацела пазначыць, што яшчэ год-два таму мы нават не маглі сабе ўявіць, што ў такім складзе ў нас будзе канферэнцыя новай Беларусі. І я вельмі ўдзячная людзям, якія выходзілі з турмам, нашым лідарам, што яны адказалі на гэтае запрашэнне, і вось мы паказалі, можа, не еднасць у пазіцыях, але еднасць у нашых мэтах. Бо зразумела, што мэта ў нас адна, і у нас няма задачы, каб усе былі аднолькавыя, каб усіх пад адну гребёнку падвесці, усіх былі аднолькавы падыход. Нам вельмі важна, каб кожны працаваў у сваім накірунку, але да адной мэты. Мы сустракаліся з Віктарам Бабарыка некалькі разоў, і з Машай, з іншымі лідарамі 20-го года, і пасля з Павлом Северынцам. У многіх, у асноўным, нашае бачанне сходзіцца, можа, нейкія падыходы адрозніваюцца, і мы гэтыя падыходы вельмі шчыра абмяркоўваем і ў публічнай прасторы, і паміж сабой. Таму я думаю, што, напрыклад, яшчэ нядаўна Віктор Дмітрыевич казаў, што ён будзе больш працаваць з бізнесамі. Гэта вельмі добра, бо насамрэч у нас гэты накірунак не вельмі добра да сих пор працуе. Вось Павел Северынец, его хрысціянскія бачанні, гэта таксама можа кавалак, над якім мы недапрацоўваем. Але ж усе добра разумеюць, што мы ўсе хочам вярнуцца дадому, у вольную Беларусь, і правесці новыя свабодныя выбары. І калі кожны можа прынесці свае інструменты ці ўплыў на пэўную колькасць людзей, то гэта вельмі добра. А як адбываецца ваша адаптацыя ў Польшчы? Ці ўдалося ўжо уладкаваць дзетак у школку? Як гэта адбывалася? Як такога працэсу адаптацыі не было, бо ведаеце, што я і раней была часта ў Польшчы, што адрознівае працу ў Вільні і тут у Варшаве, тое, што тут нашмат больш беларусаў. Тут нашмат лягчэй пабачыць розныя суполкі, розныя ініцыятывы, як кажуць, з воку на вока, так, і паразмаўляць, абняць, паглядзець адзін аднаму ў вочы. І тут больш ініцыятываў, тут больш нейкай публічнай дзейнасці. Што тычыцца дзяцей, то я не буду казаць з пункту гледжання бяспекі пра нашы нейкія планы. Мне здаецца, што раней я менш працавала з беларускімі ініцыятывамі, ось так напрасткі, бо такі лагістычныя былі нейкія перашкоджанні. Зараз гэта нашмат лягчэй, і тут больш у мяне нейкай публічнай актыўнасці. Я выходжу і у тэатр хожу з беларусамі, мяне запрашаюць, і нават на нейкія пасідзелкі нефармальныя. Гэта таксама вельмі добра. Але ж хачу азначыць, што наш офіс у Вільнюсе таксама ён працуе, то бок мы не падзелілі офісы, гэта адна структура, проста мы пашырылі нашу прысутнасць яшчэ і на Варшаву. Вы крыху апярэдзілі маё пытанне, бо сапраўды збоку складваецца ўражанне, што вы пачуваеце сябе больш разняволена, і з'явілася больш нейкіх нефармальных мерапрыемстваў у вашым графіку. Так. Я хачу сказаць, напрыклад, калі мы раней з Вільнюса планавалі, напрыклад, Тутаку, наведаць Тутаку, гэта было лагістычна складана, да Варшавы, тут патрэбен транспарт і так далей, то тут усё на месцы. Я маю магчымасць не толькі працаваць у Варшаве, а і ў іншых гарадах Польшчы, дзе таксама шмат беларусаў, усе запрашаюць, гэта і Кракаў, і Гданьск, і так далей. Таму тут больш, быццам так, прасторы для працы з беларусамі, і, як уже казала, больш нейкіх публічных івентаў, якія мне хочацца ўсё гэта нагнаць, бо 5 год я амаль нікуды не хадзіла.
Недавно вы казалі, што у польскім банку вам не адкрылі картку. Ці вырашылася гэтае пытанне, і калі так, то з дапамогай якога дакумента, які статус у вас тут у Польшы? Так, пытанне вырашылася. Я не ўпэўнена, ці патрэбна называць імёны банкаў, дзе не вырашылася, дзе вырашылася. Ну, дзе вырашылася, магу назваць, гэта банк ПКО. І гэты банк, які кантралюецца дзяржавай, можа, гэта дапамагло. І мне здаецца, у іх больш такое прыязнае стаўленне да адкрыцця банкаўскіх рахункаў. Але ж таксама удалося адкрыць картку толькі пасля таго, як я паказала сваю сувязь з Польшай, бо наш офіс тут таксама зараз мае юрыдычную асобу. Я, як прадстаўніца этого офісу, прыклала гэтыя дакументы, што я тут працаўладкаваная, скажем так. Што тычыцца дакументаў, то у мяне від на жыхарства і travel-документ, па якому я падарожнічаю. І я вельмі ўдзячная Польшчы, што нягледзячы на тое, што і займае шмат часу для беларусаў вырашаць пытанне легалізацыі, не для ўсіх. Я ведаю, што некаторым хутка даюць, некаторым павольна. Я думаю, там могуць быць шэраг прычын, а таксама залежна ад у якім горадзе вы знаходзіцеся. Вось, але ж польская ўлада ідзе на сустрач, і зараз няма ніякіх сігналаў, што дакументы не будуць выдаваць ці працягваць. Тым не менш, у беларусаў час ад часу ўзнікаюць складанасці з легалізацыі. Што робіцца з боку дэмакратычных сілаў для таго, каб такіх пытанняў было менш? Да, насамрэч, канешне, мы разумеем, што ёсць складанасці. Гэта перш за ўсё доўгае чаканне, калі чалавек не можа проста працаваць, незразумела за кошт чаго жыць і там, не ведаю, не маць доступа да аховы здароўя, напрыклад, калі чакаюць доўга дакументы. Гэта таксама і пытанне з пенсіянерамі, з дзеткамі, якія народжваюцца і гэтак далей. І, канешне, мы на кожнай сустрэчы ў ўрадзе і з прэзідэнтам Наўроцкім пра гэта размаўлялі, і ў парламенце таксама ставім гэтае пытанне і шукаем магчымасці, як вырашыць гэта хутчэй. Павел Павлович вельмі шмат працуе над гэтым, і нам таксама хочацца, каб гэта было хутчэй, каб усе пытанні вырашаліся на раз-два, але ж таксама тут ёсць свае заканадаўствы і свае нейкія абмежаванні у Польшы. І на палітычным узроўні вельмі важна, што гэты трэк працягвання ці надавання дакументаў беларусаў, ён заставаўся. Бо мы адчуваем, я думаю, усе адчуваюць нейкія, не толькі Польшу, увогуле па краінам Еўразвязу гэту антыміграцыйную палітыку, і нам, як палітыкам, трэба данесці, што беларусы гэта незвычайныя мігранты, у нас абставіны, таксама як і украінцам, і каб гэты падыход увогуле не змяніўся. Таксама у адным з інтэрв'ю вы недавно казалі, што 2020 годам тымі падзеямі свет ужо не жыве, на жаль. На чым варта рабіць акцэнт у працы з міжнароднымі партнёрамі, беларускім дэмсілам, каб беларускае пытанне не сыходзіла з парадку дня? Ну, я хочу адзначыць, што утрыманне пытання Беларусі на міжнародным парадку дня – гэта вельмі цяжкая справа. Усе кажуць, не жывуць 2020 годам, ужо, на жаль, і нават і 22-м не жывуць. І, канешне, вельмі шмат высілкаў трэба прыкладаць, каб пра Беларусь казалі. І, што больш важна, казалі не толькі з гуманітарнага пункту гледжання, што у нас рэпрэсіі, што людзей саджаюць, людзей вымушана з'язджаць, але ж з пункту гледжання бяспекі. То бок, звязваючы пытанне перамогі Украіны і Беларусі, вельмі важна, каб нашы партнёры бачылі больш агульную такую карцінку, каб не вырашалі асобна пытанне Украіны і пытанне Беларусі. Бо мы тлумачым, што без дэмакратычнай Беларусі будзе заўжды бяспекавая пагроза і для нашых краін-суседзяў. І што дэмакратычная Беларусь – гэта іх бяспекавае пытанне, перш за ўсё. І мы ніколі не просім рабіце ўсё за нас, так, это ваша справа, дапамажыце нам, бо беларусы цудоўныя людзі, нашыя суполкі, нашыя грамадскія ініцыятывы, якія могуць самаарганізоўвацца. Мы заўжды прапаноўваем вырашэнне многіх
праблем, якія ў нас у саміх узнікаюць. Часам бракуе палітычнай волі, часам, я не ведаю, гэта не ортодоксальна, нейкія мы прапановваем выхады з сітуацыі, але мы прапановваем. Мы таксама хочам рабіць унёсак у разуменне сітуацыі. І таму актыўнасць беларусаў, вось візіты, якія мы робім, і хаця там нашы хейтары крычаць, што гэта такі палітычны турызм, гэта не так. Без гэтых сустрэч, без бачання беларусаў, без медыяўувагі замежных краін, проста пра нас вельмі хутка забудуць. І толькі ад нас залежыць, ці будуць звяртаць увагу на Беларусь ці не. Ці шмат у вас зараз замежных візітаў, не зменшылася іх колькасць апошнім часам? Я б не сказала, што зменшылася. Напрыклад, толькі з пачатку гэтага года ў нас былі высокаўзроўневыя сустрэчы ў Великабрытаніі, у Італіі, у Гішпаніі. Мы былі на саміце EPC у Арменіі. І я разумею, што беларусы ўжо прызвычаіліся, што ў нас такі высокі ўзровень візітаў, і гэта таксама цяжкая праца, хочу вам сказаць. І тое, што гэтыя візіты ёсць, тое, што нас прымаюць не толькі на ўзроўні лідараў дзяржаў, а і на вялікіх самітах, так, дзе ўвогуле Беларусь там зусім не першая, не дзесятая па спіску праблем. Гэта таксама паказальнік, што пра Беларусь думаюць, што мы прасоўваем беларускую павестку так высока на такі высокі ўзровень. Там, напрыклад, вось кажуць, канферэнцыі, што там яны даюць. Але ж калі, напрыклад, у Давосе на самай вялікай эканамічнай канферэнцыі, ці ў Варшаве на форуме па бяспецы, ці вось мы былі ў Гданьску на украінскім форуме. Гэта ўжо ўзровень, у цябе ёсць магчымасць выступіць, у цябе ёсць магчымасць данесці свае пазіцыі на ўсю Еўропу, а калі гэта трансатлантычныя нейкія канферэнцыі, то і на ЗША таксама. Вельмі хутка забываюцца, і вось гэта і медыяўувага, і ўвага на канферэнцыях, яна вельмі патрэбная. Таму я б не сказала, зараз проста такі перыяд, можа летні, людзі ў адпачынках, але ж пачынаючы з верасня, як пабачыла свой графік, не ведаю, ці буду я ўвогуле бачыць сваіх дзяцей. Яшчэ адна важная тэма – гэта вызваленне палітвязняў. На жаль, пасля сакавіка не было масавых вызваленняў, і, здаецца, не было афіцыйных візітаў з боку амерыканскай адміністрацыі ў Мінск. Што зараз адбываецца з гэтым перамоўным працэсам, і ці можаце вы нейкім чынам уздзейнічаць на яго? Перамоўны працэс працягваецца. Мы на сталай камунікацыі з амерыканскім бокам. Што тычыцца, то бок, нам трэба чытаць і соцсеткі спадара Джона Коула, які кажа, што не губляйце надзею і чакайце добрых навін. Гэта таксама, мы не можам з свайго боку шмат чаго расказваць. Тут усё ў руках амерыканскага боку, камунікацыя ўсё ж на іх баку. Вось. Што тычыцца ўплыву, мы таксама павінны разумець, што нашы праваабаронцы працуюць разам і з палітыкамі, і з іншымі структурамі, якія, па-перш за ўсё, рыхтуюць інфармацыю, каго яшчэ пасадзілі, якія новыя імёны з'явіліся ў палітзняволеных. Там ёсць, хто дадаўся, напрыклад, у спіс жанчын ці ў спіс людзей сталага ўзросту, у якіх цяжкая сітуацыя па здароўю. То бок там шмат праца вядзецца, і амерыканскі бок супрацоўнічае ў гэтых накірунках. Таксама пытанне, што рэпрэсіі працягваюцца, што перамовы як быццам ідуць, але ж новых людзей саджаюць, і гэта ніякім чынам нельга лічыць, што вось мы нават калі вызвалім усіх, то там застануцца яшчэ людзі. І таму гэта вось такім чынам мы можам уплываць. Мы не можам там выбіраць гэтага ці гэтага чалавека. Трэба вызваляць. Гэтым займаюцца праваабаронцы, гэтыя розныя падыходы ёсць. Але ж той факт, што нас
з намі каардынуюцца, гэта ўжо вельмі важны крок. І наша дыпламатычная служба офіса таксама працуе напрасткі з прэзідэнтурай, адміністрацыяй прэзідэнта Трампа і з міністэрствам замежных спраў у розных рэчах. На жаль, наш вялікі сябра Крыс Сміт зыходзіць з пасады, будзе замест яго новы чалавек. Я спадзяюся, што мы таксама яго зарадзім любоўю да вольнай Беларусі, але і таксама растлумачым важнасць гэтага гуманітарнага трэку. І яшчэ адзін бок гэтага камунікацыі з амерыканцамі, што каб працэс не пайшоў у бок легітымізацыі рэжыму Лукашэнка. Гэта таксама вельмі важна. І яны гэта все добра разумеюць. Яны не наіўныя, яны разумеюць, хто такі Лукашэнка, як з ім працаваць. Канешне, мы разумеем, што пэўныя саступкі трэба рабіць, каб рэжым вызваляў людзей, але ж каб гэта не было такім прызнаннем і нармалізацыяй сітуацыі ў краіне. Вы сёння таксама з партрэтам палітвязня. Раскажыце, хто гэта? Сёння у мяне на папцы Віталь Чопік, ён праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна». Я проста хацела прыцягнуць увагу, што шмат яшчэ людзей, якія ў свой час дапамагалі палітвязням, таксама з'яўляюцца палітвязнямі. І увогуле, каб разумелі, колькі лёсаў зруйнавана, каб прыцягнуць увагу да розных людзей, якія знаходзяцца за кратамі. Яшчэ хацелася б закрануць тэму Украіны. Вы не так даўно здзейснілі першы візіт у Кіеў, афіцыйны, але таксама не вельмі даўно была размова пра расійскія перадатчыкі на беларускай тэрыторыі. Прэзідэнт Зеленскі сказаў, што настойліва рэкамендаваў Беларусі іх выключыць, альбо ў зваротным выпадку гэта зробіць Украіна. І беларусы ў Беларусі трывожыліся з-за гэтага. І вось у такой сітуацыі на чыім баку павінны быць дэмсілы, хто можа абараніць беларусаў у Беларусі? Ведаеце, так напраўсткі немагчыма адказаць на гэтае пытанне, бо мы разумеем, што праз перамогу Украіны будзе шлях да вызвалення Беларусі таксама. І што Украіна, перш за ўсё, будзе дбаць свае нацыянальныя інтарэсы. І калі яны разумеюць, што праз уцягванне рэжыма ў гэту вайну Беларусі, праз тое, што рэжым зарабляе грошы на крыві украінцаў, праз тое, што дапамагаюць расійскай ваеннай машыне і не супыняюцца, у Украіны ёсць магчымасці спыніць гэта на тэрыторыі Беларусі. Там разумеюць, што беларусы не суагрэсары, гэта толькі рэжым Лукашэнкі. І, канешне, ніякім чынам Украіна не хоча такім гвалтоўным, сказала, шляхам ставіцца да беларусаў, перш за ўсё. Але я думаю, што калі будзе такая неабходнасць ва ўкраіне спыніць Лукашэнка ад яго злачынных дзеянняў, яны гэта зробяць. І нават калі, напрыклад, гэта такая гіпатэтычная сітуацыя, бо ўвогуле палітыка ўкраіны зараз яна не прадугледжвае нейкіх рызыкаў для беларусаў. Але ж мы не можам таксама, ведаеце, з маральнага пункту гледжання сказаць, не, вы не павінны гэта рабіць, бо ў іх там забіваюць людзей, у іх там кожную ноч гібнуць дзеці, людзі, цэлыя сем'і. Так, і, канешне, наша задача гэта абараніць Беларусь. І, канешне, мы нашу камунікацыю, нашы наратывы будзем даводзіць, але ж зараз наша агульная справа з украінцамі гэта не дапусціць уцягвання Беларусі ў вайну. Бо гэтыя вышкі, мы разумеем, яны знаходзяцца далёка ад людзей, што яны дапамагаюць Расіі з навігацыяй. То бок, нават калі украінцы ўжо вырашылі, што гэтых кропак не павінна існаваць, яны гэтага дасягнулі. Якімі спосабамі, гэта ўжо іх справа. Там няма такога намеру, не ведаю, руйнаваць жыцці беларусаў. Так? Тое, што зараз Украіна такая моцная, яна можа гаварыць з Лукашэнка з пункту гледжання сілы. І гэта добра.
А вы час ад часу праводзіце прыватныя размовы з беларусамі онлайн. Ці шмат да вас звяртаецца беларусаў з краіны, з Беларусі? Ці стала такіх людзей менш? І часам здаецца, што людзі запужаныя і што не гатовыя камунікаваць. Калі прыходзяць, то з якімі пытаннямі? Слухайте, не здаецца, людзі запужаныя. Гэта зразумела. У краіне, дзе маюць месца сталінскія рэпрэсіі, канечне, людзі баяцца. І нават часамі не давяраюць гэтым бяспекавым рэкамендацыям, да, што можна напрост камунікаваць без всякіх рызыкаў, бо незразумела, дзе тэхніка падвядзе, скажам так. Але ж нягледзячы на гэта, беларусы даносяць інфармацыю і да нашых медыяў, і да наших спецыяльных арганізацый, як Белпом, напрыклад, бо людзям патрэбна рабіць свой унёсак, вось маральна патрэбна, і таму яны інфармуюць. Што тычыцца маіх асабістых размоў, прыкладна 30-40% людзей звоняць з Беларусі. Шмат бывае так, што звоняць, як выехаць, напрыклад, ці якія, напрыклад, умовы ці магчымасці для адукацыі беларусаў, як візу атрымаць, вось такія вось пытанні. Але шмат тых, хто пытае, што нам зараз рабіць. Вось мы тут, мы не забыліся, мы хочам хоць нешта маленечкае рабіць. Ці звоняць, тэлефануюць, напрыклад, студэнты з нейкага універсітэта, што мы, як студэнцкая супольнасць, можам рабіць. У нас тут ідэолагі за намі сочаць, але ж, падскажыце. І мы ўжо раім, каб перш за ўсё дбалі пра бяспеку, а па-другое, там раім, што можна там зрабіць на месцах і так далей. Вось, некаторыя задаюць такія стратэгічныя, глобальныя пытанні, вось калі будзе момант, што мы тут у той момант, не зараз, а ў той момант зможам рабіць. Я там, кажуць, я там тут ці там працую, якую інфармацыю я магу вам даць. І мне часам здаецца, што у людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны нават больш зматываваныя, у іх больш нават энергіі, чым у некаторых з тых, хто выехаў. Гэта вельмі натхняе. І я чаму кажу, што вось гэта пра дэмакратычны настрой яны не змяніліся ў Беларусі, бо я гэта адчуваю. Людзі, не ва ўсіх, людзі баяцца, гэта зразумела, такія ўмовы. Вось, але ж гэты народны дух, ён все там прысутнічае, працуе, і людзі нічога не забыліся і ўсё роўна мараць і думаюць пра будучыню. То бок не шмат тых, хто гатовы перагарнуць старонку. Не, таких я ўвогуле не чую меркавання. Я проста не думаю, што у людзей унутры краіны, якія жывуць вось у ГУЛАГу, давайте пра ўсё забудзем. Давайте там вернемся, як і было. Бо вось гэты страх, ён адчуваецца ў паветры ўнутры Беларусі. Вельмі цяжка з гэтым жыць. Я ўвогуле менавіта ад беларуса, якія званяць з Беларусі, вось такіх думак. Вы таксама у гэтым працэсе палітычным уключаны ўжо больш за 6 гадоў. Ці была ў вас думка, што, магчыма, варта ўсё пакінуць, пачаць жыць сваім жыццём, напрыклад, з'ехаць да мужа ў ЗША? Вось такіх думак, што трэба пачаць жыць сваім жыццём, не было, але тое, што трэба ўсё пакінуць, колькі гэта можна, мільён разоў ўжо было. Але гэта, я думаю, такія думкі з-за такога невыноснага болю, з якім ты жывеш, і здаецца, ты ўжо не можаш, калі там новыя арышты, ці там, калі нешта, вайна пачалася, што яшчэ, якія могуць быць дрэнныя навіны, табе здаецца, што ты проста ўжо гэтую боль не пераадолееш. Але ж у мяне няма такой магчымасці, не залежыць ад мяне мой выбар, што я не магу сысці. У нас няма працэдуры перадачы вось так вот на просткі статусу, скажем так, і сысці некуды ў сваё жыццё. Я разумею сваю адказнасць, я разумею сваю місію, і я кажу беларусам, што я інструмент у вашых руках. Я больш не належу сабе, я належу вам, і давайте гэтым інструментам прызнання карыстацца, бо без яго у нас не будзе, скажем так, суб'ектнасці.
у беларусаў будзе, але вось такога некага афіцыйнага прадстаўніцтва яно вельмі хутка выцерыцца, як там, напрыклад, у кейсе з Венесуэлай, нават там некалькі краінаў прызналі, што вось там прэзідэнт у выгнанні, але ж калі няма супольнасці, калі няма працы вось усяго грамадства, гэта все вельмі хутка выветрыцца і потым забудуць як страшэнны сон. І толькі разам з легітымнасцю і разам з аб'яднаннем беларусаў мы можам толькі так існаваць, працаваць і даказваць, што мы не толькі просім, што мы яшчэ і прапаноўваем, што мы самадастатковыя ў нашай працы, што мы можам вытрымаць усе гэтыя націскі з боку рэжыму і яшчэ нават біць па гэтага рэжыму, будучы самі ў такой досыць цяжкой сітуацыі. Таму няма ў мяне такой магчымасці, таму буду рабіць усё магчымае, каб пазбавіцца ад гэтага цяжару праз чэсныя, свабодныя, незалежныя выбары. А што вам дае сілы не здавацца ўвесь гэты час? Я думаю, што рознае. Перш за ўсё, мой галоўны матыватар – гэта людзі ў турмах. Я ўжо казала пра гэта не раз, што ў самыя цяжкія моманты, калі табе балюша, але ты заўжды параўноўваеш, а як балюша людзям там, якія не бачылі сваіх дзетак гадамі, якія ў цяжкіх умовах не даедаюць, не дасыпаюць, і там няма доступу да медыцыны і гэтак далей. То бок ты сябе бярэш за шкірку і кажаш, яны там трываюць, і ты ўстала і пайшла працаваць. Для мяне гэта самы вялікі матыватар. Па-другое, я вельмі ганаруся беларусамі, чаго мы змаглі, як мы змаглі выстаяць, чаго мы змаглі дасягнуць у гэтых умовах. І трэцяе, гэта ўсё тое, што мы не адны. Тое, што мы шукаем сабе новых сяброў па ўсім свеце і можам прыцягваць увагу да Беларусі нават зараз. І усе гэтыя тры кампаненты, і, канешне, это і моя каманда, якая вельмі дапамагае і падтрымлівае. Гэтыя фактары даюць мне веру, тое, што ўсё, што мы робім, гэта не дарма, што мы выстаім. Зараз новыя людзі выйшлі з турмаў з новымі ідэямі. Цудоўныя камунікатары, напрыклад, там Павел Севелінецу, Віктор Бабарыкі, свае ідэі. Мы жадаем яму удачі з яго ініцыятывамі. Там Маша праз культуру таксама можа нагадваць свету пра Беларусь. То бок з розных бакоў гэта такая цэльная нацыя, якая змагаецца за супраць дыктатуры, і што вельмі важна, мы маем сваю суб'ектнасць, і гэта вельмі дорага каштуе, паверце.